Добры вечар усім. Я тут капелюшы прыміраю, бо не ведаю, кім я буду на навагоднім карнавале. Як думаеце, можа, вось гэты капялюш падыдзе? Глядзіце. Буслічак, хутчэй, хутчэй! Бягу, бягу! Сябры мае, прывітанне! Вы глядзіце, нават на мяне ўвагі не звярнулі. Ну, добра. Так. Буслічак, ты нічога не забыўся? А, здаецца, нічога. Ой, а я забыўся. Эй! Вы чаму са мной не вітаецеся? Ды што ж такое? Ну добра, калі Буслік і Цёма са мной не вітаецца, тады я таксама іх буду не заўважаць. Ну всё. Салют, Нестор! Ой, ой, прывітанне усім! Ты чаму не адказваеш? Гэта мы, Цёма і Буслік. Ды што з ім такое? Можа, ён у маўчанку надумаў пагуляць? А з вамі што? А што з намі? З намі поўны парадак. Не ўпэўнены. Ну як так можна? Я з вамі вітаўся, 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 а вы рабілі выгляд, што мяне не бачыце. Калі? Ды вось некалькі хвілін назад. Не было такога. Мы тут былі, а цябе тут не было. Як не было, калі я быў? Я стаяў вось на гэтым самым месцы і прыміраў капелюшы, а вы яшчэ бегалі туды-сюды па пакойчыку. О, капелюшы, кажаш, прыміраў? Ну так, вось гэтыя. Буслік, падыдзі сюды. О, думаеш? Думаю, расказваюць, што ў праднавагоднія дні розныя дзівосы здараюцца. Вы пра што? Нестор, а ты можаш успомніць, які капялюш быў на табе ў той момант, калі мы прыйшлі? Я дакладна не памятаю, але мне здаецца, што вось гэтых трох. Раз, два, тры. Вось гэтыя. Так, прыйдзецца паўтараць прымерку. А каб праверыць адну нашу версію. Ну, калі вы настойваеце. Настойваем! Ну, добра. Тады паспрабуем вось гэты капялюш. А скажы, а на што табе гэтыя капелюшы спатрэбіліся? Я проста яшчэ не вырашыў, кім я буду на навагоднім карнавале. Вось і прыміраў, які мне болей пасуе. Ну, зразумела. О, такі галаўны убор падыходзіць да касцюма сышчыка. Я таксама пра гэта падумаў. Так. Спрытнейшы за макаку, мацнейшы за вала, а нюх як у сабакі, а зрок як у орла. Оу, е! Ты проста геніяльны сышчык, Нестор. Як табе так удаецца у ролі ўжывацца? Я сам не ведаю, я проста нібы адчуў сябе сапраўдным сышчыкам. О, давай новы капялюш прымярай. Давай, Ну, давайте. Так, можа, вось гэты? О! Калі блізка верабей, мы рыхтуем пушку. Калі муха муху бей, узяць яе на мушку. І каралеўскі вартаўнік з цябе, Нестор, хоць куды. Ага. Дзякуй, але я сам не разумею, адкуль у мяне такія здольнасці з'явіліся. А я ўпэўнены, што гэта капелюшы на цябе так уздзейнічаюць. Думаеш? Так. Калі блізка верабей, мы рыхтуем. А! Ого, нічога сабе. Калі муха муху бей, узяць яе. А! Фу, ну і ну. А у нас застаўся адзін з трох капелюшоў. І, пэўна, у ім, Нестор, ты і быў, калі мы з'явіліся. Надзявай яго, толькі асцярожна. А чаму асцярожна? Бо, магчыма, гэта капялюш чалавека-невідзімкі. Ай! Ого, я што магу, нябачным стаць? Можаш. Так, праверым. Ого! О! Сябры, вы мяне бачыце? Не, не бачым. А, чуеце, так? Чуем. О, вось я! Ну што мы табе казалі? А ты не верыў? А вось так. О, калі блізка верабей, мы рыхтуем пушку, калі муха муху бей, узяць яе на мушку. А вось табе, Буслік. Оп. А, нюх як у сабакі, а зрок як у орла. О, е! Вось цяпер я веру, што на самой справе гэтыя капелюшы незвычайныя. І мы не віталіся з табой, Нестор, таму што ты нябачным быў. Усё зразумела, сябры. Прабачце мяне, калі ласка, за тое, што сердаваў на вас. Нічога, ты ж не ведаў, што мы цябе не бачым. Ай, усё ж такі дзіўна, што пад Новы год такія цуды могуць здарацца, праўда? Проста гэта свята такое. Калі дзівосаў чакаеш, яны і адбываюцца. Ага. А давайте, калі ў нас сёння такая чароўная прымерка адбылася, на навагодні карнавал пойдзем у касцюмах вартаўніка, сышчыка і чалавека-невідзімкі. Я за. І я таксама. Я яшчэ ніколі вартаўніком на карнавале не быў. Вось і дамовіліся, а зараз Мульцік! Глядзім. Ну што ж, сябры, пасля такога добрага мультфільма будзем рыхтавацца да адпачынку. Будем. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. І чароўных прыгод у снах. Бывайце. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.